піша Європравда українська. Тиск на Лукашенка відірвати Білорусь від Росії у майбутньому. Як вам такий план Києва зараз? Ми нават апытанку такую зробили. Але, калі ласка, адкажыце першапачаткова вы, а мы ўжо потым і варыянцікі вам агучым. Вы тут обмалявали такую шматслойную интригу, тому что так ёсць, прабачце, так ёсць. Так, я згодны з вами, я згодны. Ну, давайте про звонок Макрона, напрыклад. Я думаю, что гэта было зроблена з падачы Зеленскага, тому что перад тэлефанаваннем у Мінск Макрон двойчы перамаўляўся з украінскім прэзідэнтам. І я думаю, что Зеленскі яму даводзіў тое, што ён вось рэфрэнам паўтарае апошнія месяцы, что павялічваецца пагроза, что Москва ўцягне Беларусь у вайну і гэтак далей. А тут яшчэ гэтыя вось ядравыя манеўры супольныя. Дакладней, гэта расійскія. Лукашенко там, шчыра кажучы, з боку прыпёку. Хоць ён там і апрануў гэту сваю форму дзіўную з пагодамі незразумелымі, але зразумела, што гэта былі расійскія манеўры, і расійскую ракету на іх прывезлі. Вось, так што ніякай ядравай зброі Лукашенко, конечно, не валодае. Но, але тым не меней, Зеленскі б'е трывогу. Гэта ягоны алармізм, чым абумоўлены, можа, мы яшчэ трошкі пазней пагутарым на гэтую тэму. Але факт тое, што ён, так бы мовіць, аддаў пас Макрону, ну і Макрон пазваніў Лукашэнку. І вось апазіцыйныя спікеры, там Павел Латушка і іншыя, яны вылучылі адзін толькі момант з гэтай гутаркі. Хоць, канешне, там сведкаў не было, можна толькі па скупых паведамленнях Елісейскага палаца меркаваць. Але нават яны даюць падставу для развагаў, таму што там адзін радок пра тое, што вось папярэдзіў Макрон аб недапушчальнасці, ці дакладней аб цяжкіх наступствах, якія могуць быць у выпадку, калі Беларусь уцягнецца ў вайну глыбей. А з іншага боку, ён усё ж такі прапанаваў Лукашэнку зрабіць нейкія крокі дзеля дыялогу з Еўропай. Так што там нейкі пернік ён яму таксама паказаў. Званіць толькі, каб пагражаць, ну, гэта было б занадта прымітыўна. Усё ж такі там быў зроблены пэўны рэверанс. Іншае пытанне, наколькі Лукашенко можа пайсці насустрач, выканаць гэтыя еўрапейскія патрабаванні. Вось гэта, што тычыцца званка Макрона. Што тычыцца новой такой тактыкі, я б казаў пра тактыку Киева ў дачыненні да Лукашэнкі і да дэмакратычных сіл. І ў гэтым кантэксце візіт Ціханаўскай у Кіеў. Я думаю, што найперш, гэта відавочна, Кіеў хоча не проста пазлаваць Лукашэнку. Так, Зеленскі, як шоумен, ён разыграў гэты момант. Лукашенко сам, грубо кажучы, падставіўся, таму што ён чарговы раз хацеў зарисоваться таким миротворцем и показать, что он готовый там с Зеленским сустрэцца, ці на беларускай тэрыторыі, ці на украінскай тэрыторыі. Ну, а Зеленскі, запрасіўшы Ціханаўскую вось на гэты там форум рэгіёнаў, нейкі ў іх праходзіў. Таксама штрых цікавы, калі будзе час, мы пра гэты нюанс таксама можам пагутарыць, але факт тое, што у Зеленска прагучала прыблізна так, што вось, маўляў, Лукашенко прасіў пра сустрэчу, а мы запрасілі Ціханаўскую. Ну, гэта такая шчаўчок па носе. Таму найперш вось у гэтых усіх рэверансах перад Ціханаўскай я бачу жаданне пацвяліць, так бы мовіць, раздражніць Лукашэнку, і не толькі збіць з яго пыху. Я тут трошки пераскочу, але вось гэта новая палітыка Кіева, яна пачалася са зменай кіраўніка офіса украінскага прэзідэнта, калі на змену Ярмаку, які цяпер там не ведае, як адбіцца ад гэтых карупцыйных усялякіх абвінавачванняў, прыйшоў Кірыла Буданаў, гэта прафесійны разведчык, і у мяне такое ўражанне, што Кіеў планамерна пачаў такую вось, як цяпер модна казаць, іпса, інфармацыйна-псіхалагічную спецаперацыю супраць Лукашэнкі, каб збянтэжыць яго, збіць пыху, усяліць у яго страх, і таму падключылі таго ж Роберта Броўдзі, кіраўніка сілаў
дронавых войскаў, скажем так, украінскіх, які просто адкрытым тэкстам пагражае Лукашэнку, і гэта не пустыя пагрозы, ведаючы, што украінскія дроны цяпер і да Масквы, і да Урала нават далятаюць. Таму я думаю, што вось такая тактычная задача Кіева — гэта збянтэжыць Лукашэнку, і каб ён просто баяўся рыпнуцца, баяўся зрабіць лішні рух. І паколькі, відаць, украінская выведка мае нейкія звесткі пра планы Масквы, то каб па магчымасці ўбіць клін паміж Пуціным і Лукашэнкам. Калі Пуцін выкручвае рукі і прымушае нешта такое рабіць супраць Украіны, каб Лукашэнка ўсё ж такі супраціўляўся. Вось такая, я думаю, практычная мэта. Ну, а візіт Ціхановскай, глядзіце... А зараз мы вернемся, пачакайце, зараз мы вернемся да Ціхановскай, яшчэ вось крыху пра гэтай супярэчнасці, таму што, вось Лукашенко, ён просіць аб сустрэчы Зеленскага, але ж у той жа час праводзіць гэтыя ядравыя вучэнні. Ён просіць па паслабленні санкцыяў, але ж працягвае рабіць тое, з-за чаго гэтыя санкцыі ўвялі. І у нас тут такое пытанне ад гледача ў чацікі, такое ўражанне, што Лукашенко працягваюць руку, але ён па ёй б'е. А можа, ён ужо і хоча, але ўжо не можа. Ці можа, там Пуцін кіруе. Можа, ён настолькі страціў суб'ектнасць, што ён уже і хацеў бы паразмаўляць і з Макронам, і з Трампам, і з Зеленскім. А з Крамля так, адцягваюць яго назад. Можа быць такое? Ну, так, конечно, Москве абсолютно не цікава, яна не зацікаўлена ў тым, каб у Лукашэнкі паляпшаліся дачыненні і з Еўропай, і са Штатамі таксама, але са Штатамі цяжэй, таму што і сам Крэмль жа пачаў і пакуль што не разарваў гэтыя вось перамоўны гэты працэс з Вашынгтонам. Іншая рэч, што той працэс забуксаваў, але Лукашенко можа казаць, што вы ж перамаўляецеся з Трампам, і я перамаўляюся. Ён тут хітра гуляе. А вось з Еўропай, канешне, тут пытанне такое цяжэйшае ў гэтым плане. І глядзіце, вось калі казаць пра ядравыя гэтыя вучэнні, канешне, гэта маскоўскія, гэта расійскія вучэнні, таму што на пачатку, вось памятаеце, беларускія генералы абвесцілі, што мы трэніроўку праводзім у супрацы з расійскім бокам. Нібыта гэта яны падключаюць Маскву. Але на дзень пазней уже расійскае міністэрства абароны кажа пра свае стратэгічныя вучэнні. Там нейкая туча ўсялякіх караблёў, падводных лодак, усяго. І тады ўсё стала на свае месцы, пазл гэты склаўся, і зразумела, што Беларусь гэта толькі маленькі кавалачак гэта вялікая расійская пазла, а звышзадача гэта, канешне, шантажаваць Украіну, хаця там уже надта не баяцца. Ужо украінцы 100 разоў пераходзілі гэтыя так званыя чырвоныя рысы Крамля. Путин еще ж побоивается уживать ядерную зброю, тому что Китай категорично супраць. Ну и еще ж таки не такі он, напэўна, вар'ят. Он разумее, что тады и ў бункеры не схаваешся. Так что, калі вяртацца до нашего сюжету, то Лукашенко там был на подхвате, так бы мовіць. Вось. И тут он нічога не может зрабіць, тому что у вайсковай сферы асабліва моцная залежнасць ад Москвы. Дастаткова згадаць гэты 22-й год, калі беларускі плацдарм для гэта няўдалага бліцкрыгу паходу на Кіеў быў скарыстаны. Але па вялікім рахунку, глядзіце, тыя ж ядравыя манеўры, яны ж праводзяцца, мы ж ведаем, што ёсць прыблізна 100 ядерных бомбаў амерыканскіх у Еўропе, там у Нямецчыне, у іншых краінах, і таксама Бельгія, Турэччына, калі не памыляюся, Італія, 5 ці 6 краін. І таксама вайскова-паветраныя сілы гэтых краін праводзяць манеўры рэгулярна, трэніруюцца ўжываць вось гэтыя ядравыя боепрыпасы. І калі вяртацца да Макрона, то таксама у мінулым месяцы польская прэса пісала пра тое, што французы і палякі якраз збіраюцца сваю трэніроўку праводзіць і адпрацоўваць якраз ядравыя ўдары па цэлях у Расіі і Беларусі. Таму гэта рэч звычайная. І тое, што вот там Лукашенко манеўры праводзіць, ну так любое войска яно праводзіць манеўры. Само па сабе гэта не выклікала б трывогі. Адзінае, што гэта ўсё пад каўпаком Расіі, і, натуральна, Пуцін, той самы
самы Путін, які пачаў шырокамаштабную агрэсію супраць Украіны, ён тут галоўны завадатар, ён дырыжор. Вось гэта выклікае трывогу. І зразумела, што ступень самастойнасці Лукашэнкі невялікая, але ўсё ж такі яна ёсць. І тое, што Макрон, здавалася б, ну вось кажуць, Лукашенко марыянетка, ён абсалютна нічога не вырашае. Тады Макрону лагічна было б званіць Пуціну. Так, калі Путін лялькавод у гэтай схеме, то які сэнс званіць Лукашэнку? Сказаць Пуціну, ты там свайго гэтага полішынеля, калі казаць па-французску, это лялька з французскага традыцыйнага тэатра, ты там свайго гэта полішынеля не ўцягвай у гэту сваю авантуру. Але ж ён звоніць Лукашэнку, і Кіеў уздзейнічае на нервы Лукашэнку. То бок усё ж такі нейкую долю суб'ектнасці за ім прызнаюць, што ён можа так сябе павесці, а можа так павесці. Так што тут вось болей складаны сюжэт, і тут трэба ўсю шматслойнасць гэтай гульні бачыць. Ну і калі вяртацца да візіту Ціхановскай, вось я бачу ўсё ж такі. Ці вы хотели про нешта іншае спытаць? Я толькі такую адзіны на палях. Кожная краіна, так я згодная, трэніруе нейкіх вайскоўцаў сваіх, але ж не кожная тэстуе прымяненне ядернай зброі. Ведаеце, тут все ж таки напалохаў ён людзей, мне падаецца. Ну, глядзіце, Макрон, таксама французы і палякі рыхтуюцца, як я ўжо сказаў, да падобнай трэніроўкі. Я думаю, што чаму Зеленскі Макрону патэлефанаваў, а Макрон потым Лукашэнку? Таму што Францыя – гэта ядравая краіна. Францыя і Брытанія, дзве ў Еўропе. Паколькі Штаты цяпер сваю такую дзіўнаватую вядуць гульню, кажуць, нам гэта не надта патрэбна, хай еўрапейцы самі клапоцяцца пра сваю бяспеку, то, натуральна, Украіна цяпер апелюе вось у прыватнасці да Парыжа. І Макрон мог сказаць, што, ведаеце, Александр Григорович, у нас таксама ёсць чым гваздануць, калі што. Так што май на ўвазе. І мы будзем трэніравацца і будзем таксама адпрацоўваць, як мы у выпадку чаго, у выпадку нейкай там заварушкі будзем біць па цэлях у тваёй краіне. Так што зарубі гэта сабе на носе. Я думаю, што вось такі быў болей дыпламатычна, канешне, але вось такі месседж Зеленскі перадаў праз Макрона як кіраўніка ядравай еўрапейскай краіны. Як мы апынуліся ў гэтым моманце гісторыі, калі мірная страна з гэтымі словамі «мы, беларусы, мірныя людзі», пагражае міру ядзернай зброі. Давай ўсё ж такі к Ціхановскай перайдзем. Гэта цудоўная, з аднаго боку, гэта цудоўная навіна, сустрэча з Владимиром Зеленскім, і ўвогуле візіт в Украіну, там гэта чакалі, такое прызнанне. Все. З іншага боку, вось, напрыклад, «Зеркало» заўважае, што сустрэча прайшла ў гатэлі, так, як то было і тым разам, не ў офісе Зеленска. Таксама адказна назначылі так, і гэта было зроблена не указам прэзідэнта, а указам, рашэннем Муса. Не Муса, МЗС Муса. Замежных. Не дай бог, МЗС. Ну, то бок такія сігнальчыкі, што, мы, канешне, тут сябруем, але, так. Як бы вы ацанілі вось гэты візіт і ўсё, што мы зараз убачылі і ведаем? Усё ж такі, вось, давайте, як бы вы ацанілі гэты візіт і ў чым это, вы сказалі тактыка, мне падаецца, гэта стратэгія ўсё ж такі Кіева. У чым яна? Ну, спачатку пра плюсы несумнеўныя. Гэта, канешне, поспех каманды Ціхановскай, яны цяпер радасна піяраць гэты візіт. Ну і сапраўды яны доўга дамагаліся такога прызнання. Мы ж ведаем, што Кіеў вельмі насцярожана да кантактаў з беларускімі дэмакратычнымі сіламі ставіўся. Яны толькі узнімалі на шчыт полк Каліноўска, а астатнія казалі, што гучала такое, колькі ў Ціхановскай дывізіяў, маўляў. Хоць гэта трошкі не
несправядліва было, тому что ну дывізія у яе няма, але ж ўсё ж таки падтрымка, там куплялі нейкія джипы, куплялі дроны, па меры сваіх сціплых сілаў ўсё ж таки стараліся дапамагаць. Вось, і болей дывізію Ціхановскай не стала цяпер. Так што гэта змянілася тактыка ўсё ж таки, я мяркую, Кіева. Пра стратэгію пакуль што ранавата гаварыць. І вось вы пералічылі гэтыя моманты, я таксама на іх звярнуў увагу, яны сведчаць у пэўнай ступені пра такі інструментальны падыход Кіева, таму што з аднаго боку яны зрабілі рэверанс перад Ціхановскай, а з іншага боку сапраўды яе ж фактычна запрасілі там на нейкі гэты форум рэгіёнаў, і калі Зеленскі з трыбуны троліў Лукашэнку, Ціхановская сядзела ў зале і пляскала ў ладкі сярод іншых гасцей. Нідзе яе прэзідэнтам-электам там не называлі. Калі яна была ў МЗС украінскам, там сказалі: ой, у нас няма чырвона-белага сцяга. А гэта не дробязь, а гэта частка пратакола. Калі кіраўніка іншай краіны прымаюць, там 2 сцягі павінны быць, а тут нібыта не знайшлі ад гэтага сцяга. Выпадковасць? Ну а пра што гэта сведчыць? Гэта сведчыць пра тое, што я ж кажу, болей дывізій у Ціхановскай не стала. І таму вось кантакты з Ціхановскай выкарыстоўваюць цяпер, каб болей напружыць Лукашэнку, бо яго гэта чапляе. Ён усё ж такі, ведаеце, ён паталагічна любіць уладу, гэта для яго альфа і омега усяго, і ён, калі вось гэта ядравая была трэніроўка супольная з Расіяй, ён жа потым выйшаў да сваіх прапагандыстаў, да свайго пула і пачаў, яму задалі нібыта экспромтам пытання пра Зеленскага, пра Украіну і гэтак далей. І там ён, акрамя ўсяго іншага, тады сказаў, што вось яны ж там збеглых гэтых да сябе запрашаюць, але мяне гэта абсалютна не хвалюе. Яны спрабуюць мяне шантажаваць, але я на гэты шантаж не паддаюся. Я сваімі словамі, але блізка да арыгіналу гэта пераказваю. І вось калі Лукашенко нешта так старанна даводзіць, гэта значыць, што насамрэч трэба чытаць усё з дакладнасцю да наадварот. Гэта яго чапляе. Канешне, я гляджу цяпер вось там у Фейсбуку, некаторыя каментатары ўжо сталі такія гіпотэзы вылучаць, што Кіеў наўмысна правакуе Лукашэнку, каб потым ударыць, бо цяпер яны адчулі сваю сілу, сваю перавагу ў дронавай вайне, захапіць там нейкі Мазыр, напрыклад, Ціхановскую туды. Ну, карацей, як рабіла Расія там з гэтымі народнымі рэспублікамі, гэтаксама завесці Ціхановскую, а раней Сталін так рабіў, ён жа і на Фінляндыю так нападаў, завесці Ціхановскую ва ўмоўны Мазыр ці Гомель і абвесціць там беларускую альтэрнатыўную уладу. Ну, гэта, я думаю, са сферы фантастыкі, гэта наўрад ці будзе, але тым не меней я пра што хацеў сказаць. Пару гадоў таму кіраўнік КДБ генерал Церцель на поўным сур'ёзе казаў, што мы ведаем там пра планы гэта палка Каліноўска, зайсці там, захапіць Маларыту і потым рухацца да Мінска, там райаддзелы міліцыі захопліваць. То бок, вось пры ўсім пры тым, што яны раз за разам кажуць, што Красная армія всех сильней, маючы на ўвазе беларускае войска, якое нібыта крутое, хаця насамрэч вайсковага досведу ў яго няма, і матывацыі воевать супроць украінцаў таксама няма. Дык вось у гэтых пасажах кіраўніка КДБ адбіліся фобіі беларускай улады. Яны не ўпэўнены, што гэта войска будзе так ужо змагацца супраць там умоўных каліноўцаў. І таму Лукашенко баіцца. Вось я трошки пераскочу, але гэта, на мой погляд, усё з адной оперы. Выбары ў каардынацыйную раду. Ужо хто толькі па гэтай радзе не патаптаўся з апазіцыйных крытыкаў, што яна нічога не вартая, там 2000 прагаласавала, але ж паглядзіце, якія сілы былі мабілізаваны. Вось, там толькі на гэтыя DDoS-атакі сотні тысяч долараў былі выкінутыя. Крымінальныя справы заводзяцца супраць тых, хто балатаваўся ў каардынацыйную раду. Ну, карацей, велізарная спецаперацыя. Чаму? Таму што Лукашэнку на гэтым клінуе. У 2020 годзе яшчэ, калі гэта рада ўзнікла, першага склікання, так бы мовіць, Лукашенко адразу з нейкай трыбуны, я памятаю, як сёння, гэта спроба захопу ўлады. То бок ён баіцца ўзнікнення нейкага альтэрнатыўнага цэнтру, і тады пачалі трушчыць гэтую раду. Цяпер іншая гістарычная сітуацыя, гэтыя ўсе людзі
апынуліся ў палітычнай эміграцыі, але вось гэта фобія ў яго сядзіць. І вось гэта такая затратная, камбінаваная вялікая аперацыя супраць каардынацыйнай рады, яна адлюстроўвае гэты страх перад палітычнай альтэрнатывай. І вось гэта, я думаю, на Гомель не пойдзе Украіна, яны ўсё ж такі, хоць і цяпер у дронавай вайне ў іх з'явіліся перавагі, але жывой сілы малавата, яны з цяжкасцю стрымліваюць там на Донбасе гэты фронт, таму пра нейкі вызвольны паход на Беларусь гаворкі, я думаю, не ідзе. Але вось пастрашыць Лукашэнку, напружыць яго, каб абудзіць гэтыя ягоныя фобіі, каб ягоныя гэтыя ўнутраныя дэманы яго грызлі пастаянна, каб на гэтай глебе нейкія цёркі з Путиным узніклі. Вось я думаю, што такую задачу той самы Буданаў, як прафесійны разведчык і майстар такіх псіхалагічных аперацый паставіў. Ну, гэта моя спекуляцыя, моя гіпотэза. Але я ж яшчэ раз вярнуся да гэтай думкі. Раней скептычна спікеры з атачэння Зеленскага казалі пра Ціхановскую, што яна ні на што не ўплывае, а цяпер раптам сталі яе ледзь не насіць на руках. Я думаю, што вось тут зноў жа вярнуся да сваёй думкі, ёсць момант інструментальнага падыходу. І ўсё ж такі, пры ўсім пры тым, хочу адзначыць, што, канешне, гэта прарыў у тым плане, што Ціхановская даўно казала з усіх трыбун пра тое, што вось трэба адрозніваць выразна. Ёсць рэжым Лукашэнкі, які саўдзельнічае ў агрэсіі, ёсць беларускі народ, які ў масе сваёй гэтай агрэсіі не прымае. І цяпер гэта хорам усе украінскія спікеры, пачынаючы ад Зеленскага і міністр замежных спраў Сібіга і ўсе астатнія пачалі гэта паўтараць. І гэта важна. Таму што, Александр, конечно, а можна я вярнуся да нашай апытанкі якраз таки пра гэта? У нас вось мы працытавалі Еўрапраўду, ціск на Лукашенка, відарваць Беларусь від Расіі ў майбутняму, і мы запыталі нашых гледачоў, як вам план Киева. 43% прагаласавалі за варыянт супер, дзе сілы нашлі саюзніка. Другі варыянт, мне падаецца, ўсё ж таки бліжэй да таго, што вы кажаце, саюзнік у Украіны свае інтарэсы. Як вам падаецца, гэта ўсё ж таки такія паўнавартасныя саюзнікі, дзе улічваюць інтарэсы дэмакратычных сіл, ці ўсё ж такі свае інтарэсы пераследуюць па-першай, па-другой, па-трэцяй? Конечно, любая краіна ў сваёй вонкавай палітыцы пераследуе найперш свае нацыянальныя інтарэсы. І, дарэчы, заўважу, вось цяпер трошкі іншая тэма, але таксама звязаная з беларускай апазіцыяй. Вось гэта цяпер палымяная дыскусія душыць Лукашэнку ці ісці з ім на дыялог. Я не буду расстаўляць акцэнты, але просто скажу, што Трамп надта не зважаў на гэту дыскусію, мякка кажучы. І Еўропа, калі зменіцца сітуацыя, калі адбудзецца нейкае замірэнне ва ўкраіне, то яна будзе зыходзіць у новай сваёй палітыцы ў дачыненні да Мінска, не зважаючы на тое, што там скажа Ціхановская і Латушка. Калі вяртацца вось да гэтага нашага сюжэту, то ўсё ж такі раўнапраўнасці ў гэтых дачыненнях паміж офісам Зеленскага і офісам Ціхановскай на сёння няма. Вось глядзіце, я ўсё ж такі чакаў, ведаючы, што там былі на экспертным узроўні папярэднія кантакты, вялікая падрыхтоўчая работа, што Зеленскі зробіць нейкі прыгожы жэст, падпіша нейкі указ, які б там паляпшаў статус добраахвотнікаў беларускіх. Вядома, што шмат у іх праблем і ў іх, і ў іх сем'яў, і ўвогуле ў беларускай дыяспары ва ўкраіне, таму што пасля пачатку вайны пагоршылася стаўленне да ўсіх беларусаў, і яны падпалі пад пэўную дыскрымінацыю, скажем так, проста як прадстаўнікі краіны агрэсара. Заблакавалі ў іх усе рахункі. У мяне ў самога там заблакавалі рахунак ва ўкраінскім банку, хоць і я супраць вайны, я супраць Лукашэнкі. Вось, але ўсіх скопам, так бы мовіць, падвялі пад адну роўніцу. І тое, вось цяпер там проста нейкія бюракратычныя ёсць перашкоды. Я найперш кажу пра добраахвотнікаў, пра дыяспару украінскую. І гэта можна было б, я думаю, адным указам вырашыць. Але нічога такога канкрэтна, там, гутарылі, як у Гаагу прыцягнуць Лукашэнку, ну гэта вельмі далёкая перспектыва. А вось такіх рэчаў, якія практычна вырашалі тыя ці іншыя праблемы беларусаў, якія ратуюцца ад таго ж рэжыму
рэжыму Лукашэнкі ва ўкраіне, пакажыце, што вы сапраўды іх падтрымліваеце. Вось гэта няма. Там стварылі нейкую ці будуць ствараць міжведамасную каардынацыйную групу, но але гэта, ведаеце, з савецкіх часоў гэта стварэнне камісіі, гэта калі нейкае пытанне не ведаюць, як хутка вырашыць, дык ствараюць камісію, яна можа гадамі засядаць. Дай Бог, было іначай, але пакуль што вось у гэтым у практычным плане нейкага прарыву не бачу. То бок Кіеў вырашае свае пытанні кантактамі з беларускімі дымсімваламі, а вось ці яны скарыстаюцца ў практычным плане, акрамя таго, што яны піяр добры атрымалі, гэта яшчэ адкрытае пытанне. Я ведаю, што там шчыруюць людзі, што яны працуюць, людзі з каманды Ціхановскай. Але вось пабачым, наколькі далёка насустрач пойдзе украінская ўлада. Што касаецца таго, ці гэта тактыка, ці гэта стратэгія, ведаеце, зноў жа, яшчэ одну уводную давайте разгледзім. Гульню Злучаных Штатаў. Украінскі МЗС прызнаў, што быў ліст з амерыканскага дзярждэпу наконт таго, каб Украіна пропустила беларускі калій праз адэскі порт. І вось гэта нечаканы паварот сюжэту. Канешне, там у Кіеве на дыбкі становіцца як з агрэсарам, там ніякіх гешэфтаў і гэтак далей, але для мяне гэта сюжэт, яго развіццё не выглядае адназначна, таму што ўсё ж такі Амерыка пры ўсім пры тым мае ўплыў на Украіну, ці, скажам так, Кіеў ад яе залежны, хай сабе сёння за зброю плаціць Еўропа, але ж сама зброя ў вялікай часткай амерыканская. І ўвогуле гэта вось падыход Трампа. Ён гэтак спрабуе памірыць, і ёсць поспехі на гэтым шляху, Арменію і Азербайджан. Там яны вырашылі нейкі калідор пракласці імя Трампа, які будзе, так бы мовіць, яднаць эканамічныя, там лагістычныя інтарэсы Азербайджана і Арменіі. Я думаю, што і ў дачыненні да Украіны Трамп жа хоча, каб ён, ягоная гэта Рада міру, таксама займалася пасляваеннай адбудовай Украіны. А ў Раду міры на хвіліначку увайшоў і той самы Лукашенко. І таму Трамп можа весці такую лінію, што вось найлепей памірыць пасля вайны Украіну і Беларусь праз нейкія супольныя эканамічныя праекты. І пытанне ў тым, ці будзе Кіеў ва ўсіх гэтых вось пытаннях ісці насустрач, ці ўсё ж такі тут магчыма... Ён ж ідзе наадварот, ён ж ідзе ў адваротным кірунку. Ну, Трамп намагаецца вось гэты дыялог нібыта наладзіць, а Кіеў такі, ну, добра, Святлана Георгіевна, вітаем. Ну, это ж адваротны кірунак папросту. І мне падаецца, яны ўжо адказалі ці ўчора, ці пазаўчора пра тое, што для іх гэта непрымальна. Непрымальна дазваляць Беларусі абыходзіць санкцыі, якія былі ўведзены з таго, што Беларусь саўдзельнічае ў вайне. А чаму себе так недыпламатычна Украіна паводзіць у адносінах да Злучаных Штатаў? Што это такое? Глядзіце, на першую частку вашага пытання адкажу. Гэта зноў жа пра тактыку і стратэгію. Не варта забывацца, што Украіна гэта дэмакратычная дзяржава, і што там даўно, у прынцыпе, павінны былі па тэрмінах прайсці прэзідэнцкія выбары, проста праз вайну яны адсоўваюцца. Але уявім сабе, што нейкая дамова аб спыненні агню, аб замарозцы, таму што на такі трывалы мір цяжка, ведаючы агрэсіўную сутнасць Расіі, цяжка спадзявацца, але тым не меней нейкая замарозка баявых дзеянняў, выбары прэзідэнцкія, і не факт, што Зеленскі пераможа. Можа прыйсці іншае кіраўніцтва, іншая каманда, і яны, можа, болей прагматычную павядуць лінію, і ўжо і ў дачыненнях са Штатамі, і ў дачыненнях з Мінскам могуць болей гнутка неяк падыходзіць. Я не кажу, што абавязкова так будзе, але гэта таксама трэба мець на ўвазе. Ну, а тое, што з Трампам заруба такая, тут і ёсць асабовы, так бы мовіць, аспект, таму што Трамп, як кажуць дасведчаныя людзі, проста не залюбіў ад пачатку Зеленска. Мы ж памятаем гэтую іх сварку эпічную ў Белым доме, і сапраўды Зеленскі сябе і ягонае атачэнне даволі дзёрзка сябе паводзяць у дачыненнях са Штатамі. Па-першае, ну, ўсё адно цяпер болей разлік на Еўропу. Трамп жа сказаў проста: я за свае грошы вам не буду даваць узбраенне.
рашэння. А за еўрапейскія грошы дудак ён нічого не страчвае, прыбыткі толькі вайскова-прамысловаму комплексу штатаў. Ён ад гэтага не адмовіцца, я думаю. Таму у гэтым плане залежнасць Кіева ад Вашынгтона зменшылася. Ну і потым для Зеленскага гэта таксама іміджавае пытанне. Зноў жа я вяртаюся. Ён жа думае і пра будучыя выбары ва ўкраіне. Яму трэба паказаць сябе байцом, а не чалавекам, які сцелецца перад гэтым Вашынгтонам. Так што тут вось зноў жа такая шматслойная палітычная гульня, ўсё не так проста, як можа здавацца дилетанту. Слухайте, яшчэ напрыканцы хочу все ж таки ва ўнутр краіны заглянуць, Беларусі. Цікавае вельмі відэа тут на Белсаце, я падглядзеў. Вось мы ўсё разважаем. Некая там вонкавая пагроза, там украінцы тое займуць, сёе, там еўрапейцы зайдуць на тэрыторыю Беларусі. Але глядзіце, што адбываецца ў самой Беларусі ўнутры. Калі ласка, пакажыце. Могілёве. Это Белсата відео. Сілавікі вучыліся страляць па бяззбройных мірных беларусах. Цудоўнае відэа, насамрэч, таму што так нагадвае крыху 20-й, зараз будзе такая картинка з белымі кветачкамі. Вось. І гэта ўжо, як Белсат падкрэслівае, гэта ўжо, зараз я вам скажу дакладна, чацвёртае маштабнае вучэнне за апошнія 5 месяцаў. Слухайце, гэта, ці варта звяртаць на это ўвагу? Ці гэта нейкі такі сігнальчык, маячок? Што адбываецца ў краіне? Чаго ён баіцца там? Белых кветак зноў? Ну, гэта ж не навіна, я думаю, таму што Лукашенко ў 20-м годзе такую траўму атрымаў псіхалагічную, што ён ад яе ўжо не адыдзе, не ачуняе ніколі. І таму, канешне, ён і раней на сваіх сілавікоў грошай не шкадаваў, а цяпер ён болей, чым на гэта войска няшчаснае. Ён болей дае якраз Міністэрству ўнутраных спраў, там, унутраным войскам, то бок Карпянкоў у шакаладзе, так бы мовіць, адрозна ад Хрэніна. Дарэчы, вось многія кажуць, трошки пераскочу зноў, пра мілітарызм Лукашэнкі, а насамрэч беларускі вайсковы бюджэт, ён 1,5% валавога унутранага прадукту толькі. У Польшчы амаль што 5%. У 30 разоў большы польскі бюджэт. Ну, іншая рэч, чаму палякі ўзброіваюцца? Вось, так, вось, але на войска беларускае мала грошай ідзе, яно даволі беднае, яно яшчэ саўковую гэту тэхніку збольшага выкарыстоўвае. Ну, гэта такі штрых. Я пра тое хацеў сказаць, што, канешне, на сваіх гэтых вось цэрбераў, на сваіх красаўцаў, як ён некалі сказаў, ён грошай не жалее, не шкадуе, яны трэніруюцца па поўнай праграме. Думаць, што яны будуць неяк цырымоніцца ці спачуваць, мы ж памятаем зноў жа, як у 20-м годзе Карпянкоў вучыў сваіх падначаленых, там, страляйце у галаву, у яйцы і гэтак далей, абы толькі вырубіць, так бы мовіць, вывесці са строю гэтых праціўнікаў. Таму у гэтым плане, канешне, тут ніякіх ілюзій не варта. Лукашенко гатовы бараніць сваю ўладу да апошняга. І ніякіх простых рашэнняў беларускага пытання ў агляднай перспектыве не будзе. 20-й год, вось апошняе, што я хацеў сказаць, тады быў момант вагання, калі выходзілі гэтыя шматлюдныя каласальныя дэманстрацыі ў Мінску. Сілавікі нейкі час баяліся чапаць, яны глядзелі на Маскву. І калі Путін сказаў, што я падтрымаю Лукашэнку, я ўжо сваю гэту вось Росгвардыю падвёў да самай мяжы, калі што яна таксама уступіць у справу. Вось гэта натхніла і беларускіх сілавікоў. Таму думаць, што яны такія ідэйныя, пры ўсёй іх жорсткасці, пры ўсёй трэніраванасці, не. Калі ўявіць сабе сітуацыю, што пуцінскі рэжым закістаўся, а цяпер мы бачым, вось, як нечакана на тым жа фронце мяняецца сітуацыя. Ну, гэта асобная тэма, не буду паглыбляцца, але я пра тое, што расійская ўлада, можа быць, гэтая сістэма пуцінская не такая моцная, як гэта здаецца. І вось у гэтай перспектыве можа з'явіцца магчымасцю, бо без Масквы Лукашенко адразу садзьмецца. І тады тая ж самая міліцыя будзе з народам, як пра гэта марылася, але не збылося ў 20-м годзе. А прабачце, спадар Александр, як ужо вы ў нашым эфіры, так давайте ўсё ж таки паглыбімся ў эту, хаця б напрыканцы тэму путінізма. Это вельмі цікава, зараз абмяркоўваюць і ўсё часцей чутна, што, ну, вось на краіны Балтыі, дзесьці на Літву, там ён ўсё ж таки...
пару гадоў, у 27-м, 29-м. пару гадоў? Во. З 27 по 29 год уже кажуць. Во, зараз. Ну, Гэтым летам. Ну, не зараз, не гэтым. Зараз уже дронамі будуць. Ну, карацей, што Беларусь зараз выкарыстаюць як пляцоўку для дронавага націску на Літву, это ўсё не жарты. І мы бачым, вы самі сказалі, што і на фронте у Украіны ініцыятыва, і ў Расіі не ўсё так для Пуціна добра. Ну, падаецца, прынамсі, з сообщений з Z-паблікаў, Z-военкору. Ну, таксама ёсць там пытаннічкі, на якія яму трэба звярнуць увагу. Якія хады ёсць у Пуціна зараз і які ход вам падаецца найбольш верагодным? Это насамрэч выкарыстаць Беларусь як пляцоўку для дронаў націску на Літву, каб працягнуць вайну, любую. Ці гэта, ну, калі ласка. Так, сапраўды, гэта цяпер папулярная версія пра тое, што там праз 2-3 гады пасля замірэння Пуцін можа напасці на нейкую з краінаў Балтыі. Гэта ўжо даўнавата казалі заходнія нейкія эксперты, вайсковыя прадстаўнікі спецслужбаў. Хаця гэтыя заявы вось гэтай публікі, іх трэба таксама з долей скепсісу ўспрымаць, таму што гэта іх справа маляваць пагрозы, атрымліваць большыя бюджэты і гэтак далей. Вось, гэта першы момант. Па-другое, так, апошнім часам актывізаваліся гутаркі пра тое, што ў тактычных, так бы мовіць, мэтах Пуцін можа, паколькі забуксавала у яго там усё на украінскім фронце, ударыць па нейкай, напрыклад, па Сувалскім калідоры тым самым, каб Еўропе было не да Украіны, так бы мовіць. Ну, тэарэтычна гэта магчыма, але я б тут на сённяшні дзень усё ж такі вельмі малаімавернай назваў бы такі варыянт развіцця падзеяў, просто потому што ў Пуціна няма рэсурсаў. Там украінцы ўжо, дзякуючы гэтым дронам, дзякуючы таму, што яны гэту кіл-зону на фронце стварылі, яны знішчаюць на падыходзе гэтыя мабільныя групы рускіх, і гэтыя мясныя штурмы, яны ўжо ў прынцыпе немагчымыя. Таму сёння па ўскосных звестках можна меркаваць, што выбіваюць болей, чым гэтых вось людзей няшчасных, которых з рэгіёнаў дэпрэсіўных набіраюць за вялікія грошы, ужо меней ахвотнікаў, чым забіваюць украінцы там на фронте падчас гэтых спробаў мясных штурмаў. І таму тут пытанне мабілізацыі стаіць перад Пуціным, але гэта таксама няпростае пытанне, бо гэта мера непапулярная. Рускія, ведаеце, з паўлітэркай гарэлкі каля тэлевізара сядзець і там казаць, якія мы моцныя, і правільна гэтым украм трэба даваць дыхту. А калі, як той Шарыкаў, што на ўлік стану, але на фронт не пайду, так і там вялікага энтузіязму няма. Таму для Пуціна гэта дылема. І я думаю, што прычым пры тым, так, ён чалавек непрадказальны. У 22-м годзе таксама, калі ён канцэнтраваў войскі вакол Украіны, многія эксперты казалі, што ну гэта ўсё страшылкі, ён не пойдзе. Таму тут трэба рабіць папраўку на ступень адмарожанасці іхнага правадыра, якую мы не ведаем. Чорт его ведае, што яму там стукне ў галаву. Але ўсё ж такі, калі рацыянальна ацэньваць, то няма ў яго на сёння рэсурсу, каб ударыць яшчэ і па нейкай з краін Балтыі. Тым болей, што Еўропа таксама прывыклі казаць, што еўрапейцы слабыя, але таксама ў іх пачуццё самазахавання працуе. І ёсць у іх ядравая зброя, зноў жа, калі згадаць пра той самы званок Макрона. І мы бачым, што яны мацуюць свае ўзброеныя сілы, развіваюць вайсковы-прамысловы комплекс, узмацняюць падтрымку Украіны. Тая ж самая Польшча, у яе сапраўды вялікі абаронны бюджэт, яна мадэрнізуе сваё войска, і той жа Сувалскі калідор, гэта па інерцыі кажуць пра яго як пра ахілесаву пяту. Там таксама Літва і Польшча рэгулярна праводзяць свае манеўры, там у краінах Балтыі амерыканскія войскі ёсць. Ну, правда, тут вот асобнае пытанне, Трамп пагражае іх вывесці, но але пакуль што яны там застаюцца. І таму ўсё гэта не так проста. Пуцін можа, пайшоўшы на такую авантуру, канчаткова паставіць крыж на сваёй палітычнай перспектыве. Таму што у Расіі, ведаеце, ад замілавання царом, ад, як рускія кажуць, благоговения да крыві, бунта мысленного и безобразного
часам один крок, і мы памятаем гэты паход Прыгожина у якім там 23-м ці 24-м годзе. Так што і Пуціна, пры ўсім пры тым, што гэта страшны чалавек, але дэманізаваць і надта баяцца яго не трэба. Я ўсё ж такі веру ў тое, што і з гэтым злом Украіна, Еўропа і ўсё прагрэсіўнае чалавецтва справіцца. Ну і яшчэ падаецца, што у яго няма цукцванг такі. То бок яго няма ну вось гэта і пужае, разумееш, каб гэта быў разумны чалавек, лагічны чалавек. Ну, Александр же казаў пра гэта было б ўсё добра, але ж ён звар'яцелы, ведаеш. Степень вар'яцтва, да? Што тут ужо мы не... Толькі псіхіятры могуць адказаць на пытанне, ці выкарыстае ён апошнюю дубіну гэтую. Дзякуй, Александр, за ваш час. Вельмі рады вам у этэры. Прыходзьце зноў. Дзякуй вам таксама. Шчасліва.